Білоруські кіберпартизани рихтують масірувану атаку по режимі Лукашенки акурат тоді, коли він узявся за кібербезпеку, сферу, про яку немає аніякого поняття. На нараді з силовиками він розказував, що у Білорусі атакують, як він виразився, кібернетики. Чому Лукашенко розхвалювався менавіта тепер і як це зв'язано з війною супроти України? У нашому сюжеті представниця кіберпартизанів анонсувала новий удар по системах Лукашенки. Коли він може відбитися? Чи готовий режим до оборони? Висвітляла Ольга Міцкевич. Просто наблюдається кібератак. І так називаємо кібернетики атакують, прежде всього, стратегічні об'єкти. Атакуют государственные органы, предприятия, банковскую систему. Так выпьем же за кибернетики. Включи вон тот вентилятор. Видовочно Лукашенко слабо разумеет, про что говорит, коли узгадывая кибербезпеку. Але погрозу сбоку киберпартизанов... Где он работает? Для своей технично отсталой системы он отчувает добро. Мы плануем все равно атаку на Беларусь. Мы это сейчас распрацовываем. Киберпартизаны працуют на доступе разных систем, разных баз. І коли прийде час, коли відкриється для нас гэта акенце магчымасцяў, коли гэтыя атакі будуць таксама падтрымлены людзьмі ўнутры краіны, мабыць, людзьмі і за мяжой, тады ўсе пабачаць, як будуць выглядаць масіраваныя атакі. Подобных прикладов атак, якія продемонстрировали белорусские партизаны, ни у нашем регионе, ни у свете не было. Злиття особистых даденных силовиков, опублишивание даденных пашпортов нават сям'і Лукашенки и наближенных до его особов, их перемещение, хаты белорусских спецслужбовцев, размовы силовиков, имены доносчиков. І сёлета атака на беларускую чыгунку. Лічбавыя партызаны могуць атрымаць доступ не толькі да баз дадзеных служнікаў рэжыму, але і пашкодзіць інфраструктуру, патрэбную для вайны Расіі супраць Украіны. За два гады кіберпартызаны заўсёды знаходзяцца ў стану нападзе. У іх ёсць ініцыятыва, і рэжым дасюль не змог перахапіць гэту ініцыятыву. У іх няма грошаў, як каб наняць сапраўды добрых спецыялістаў. Яны, мы ведаем, зволілі шмат спецыялістаў пасля 20-го году. То бок яны не давяраюць людзям, якія, напрыклад, удзельнічалі ў пратэстах. Яны, гэта такая знаёмая рэч, яны хутчэй за ўсё возьмуць лаяльных, чым прафесіянальных людзей. Вынікі мы бачым. Гэта добра, што там кіберпартызаны атрымалі гэтую інфармацыю, але ж там некаторыя зломы і некаторыя адчувальныя інфармацыі маглі б атрымаць злачынцы. Інфармацыя, якую зліваюць кіберпартызаны, б'е па сілавых ведамствах апоры рэжыму. Поспехи таких атак свідчать про то, что система слабо обороненная. У той же момент Лукашенко не збирается неким чином кардинально изменить стан речев. Для его это, певно, гроши, выкинутые на ветер. Хочу предупредить по поводу создания каких-то дополнительных центров, структур. Сначала вы мне должны предложить обезопасить наше государство с учетом того, что у нас есть. Лишних денег нет для того, чтобы ходить друг за другом и что-то наблюдать. Дальше мы должны понимать и понимаем, на что будет направлена кибератака. Так вот, наверное, эти объекты на месте надо и защищать. Будем исходить из этого, а не создавать новое правительство, министерство или, как у нас принято, центры безопасности. Лукашенко хвалює питання кібербезпеки, бо війна в Україні і його уділу йой не згортується. А повторені ситуації, коли кіберпартизани у перші місяці війни створили істотні проблеми російським військам Білорусі, йому зусім не хочеться. Відповідно, Лукашенко імкнеться хоч неяк оборонити критичну інфраструктуру, у тим ліку чигунки, на випадок, коли напад на Україну праз Білорусь повториться. Інфраструктура, особливо критична інфраструктура, не підрихтована до атаки, коли належна увага не надається обороні критичної інфраструктури, то, відповідно, ці атаки є з боку хакерських груп, з боку ніяких інших держав, з боку, навіть з боку ніяких внутрішніх ніяких суб'єктів, вони можуть бути поспіховими і, відповідно, погрожати
экономіці, погрожають національній безпеці і, в принципі, приносять вельми шмат клопоту. До речі, немалі гроші режимом видатковувалися на сродки лічбого контролю за громадянами. Гетак у тим ліку системи відеоназірання дозволяють режиму дагэтуль затримлюваць беларусаў за удзел у пратэстах 2020 году. Таксама сілавыя структуры Лукашэнкі выкарыстоўваюць шэраг сродкаў, якія дазваляюць адсочваць трафік, блакаваць сайты, фільтраваць ці запавольваць трафік. Да таго ж, органы режиму блакуюць да такой сайты незалежных СМІ, якія даўно прылічылі да экстрэмісцкіх. Але самі абараніцца ад больш-менш сур'ёзнага праціўніка не ў стане. Мы думалі, што ў Беларусі дастаткова добра сябе пачувае. У сфері кібербезпекі на гэта было выдаткаваны шмат грошай, і ў прынцыпе у міжнародных рэйтынгах Беларусь была не так ужо кепска прадстаўлена, але што мы бачылі на практыцы? На практыцы мы бачылі, што асноўныя базы дадзеных грамадзян былі зліты фактычна на тай ініцыятыве, якая там нейкія нетрэніраваныя, ну ці трэніраваныя хакеры, але тым не менш, гэта вельмі сур'ёзны ўдар па нацыянальнай бяспецы. Таксама мы бачылі, што замест нейкіх там складаных сістэм фільтрацыі трафіка ці ацэнкі ўзроўню пагроз, дзяржаўныя сайты проста тупа выключылі доступ з замежных айпішнікаў, у тым грамадзянам, які знаходзяцца за мяжой, не збіраюць інтэрнэт, прыклад, падаваць падатковую дэкларацыю. Звычайна Беларусь фактычна не першы год жыве ў стане лічбавай вайны з дзяржавай. Для ўласнай абароны трэба не забываць, што не варта карыстацца расійскімі VPN-ами. Таксама нельга карыстацца любымі расійскімі прыкладаннямі нават для дастаўкі ежы, бо ўся наша інфармацыя там неабароненая і зліваецца. Карыстайцеся укладкамі інкогніта ў любым браўзеры. То бок вось такія, яны насамрэч простыя крокі, але іх трэба выконваць, бо мы ведаем зараз рэжым будзе спрабаваць сачыць за ўсімі. Зразумела, што гэта дадзена ў рэальным часе, яны не змогуць атрымоўваць па ўсіх беларусах. Гэта хутчэй за ўсё будзе нейкая такая точачная сачэнне. Але мы не ведаем, што будзе там праз год, праз два, то бок трэба гатавацца ўжо зараз, каб у рэжыма не было шмат інфармацыі аб актывістах. Ну і хутчэй за ўсё яны будуць сачыць за тымі, так, хто ўжо ў нейкім спісе, але таксама яны ж будуць сачыць за сваімі людзьмі. Гэта таксама трэба разумець, напрыклад, вось па слівах размоў мы бачым, што запісвалі та сілавікоў. І пакуль рэжым галосіць, што супраць Беларусі Захад вядзе гібрыдную інфармацыйную вайну, сам працягвае ўзмацняць лічбавы кантроль над усімі сферамі жыцця беларусаў. То бок вядзе вайну супраць беларускага грамадства і рыхтуецца атрымаць чарговую аплявуху ад беларускіх кіберпартызанаў.